сельскагаспадарчыя прадпрыемствы атрымліваюць тэхніку, набытую за бюджэтныя сродкі. Сёння распачалася пастаўка ў гаспадаркі зернеўборачных камбайнаў. Аб планах па тэхнічным аснашчэнні галіны матэрыял нашых корэспандэнтаў. Такой масштабнай дапамогі сельскагаспадарчыя прадпрыемствы Гомельскай вобласці не атрымлівалі даўно. Крыніц фінансавання дзве: бюджэтныя сродкі і сродкі, якія выдаткоўваюцца ў рамках дзяржаўнай праграмы па ліквідацыі наступстваў Чарнобыльскай катастрофы. На працягу года арганізацыі атрымаюць больш як 1500 адзінак разнастайнай тэхнікі. На сегодняшний день с начала года уже поставлено более 600 единиц. Это и энергонасыщенные тракторы, это и тракторы малой мощности, это и грузовые автомобили. Скажу, что покупаем в этом году и кормоуборочных 99 комбайнов. Вот первая партия тоже на этой неделе обещает, что пойдет в хозяйство. Сёння ў гаспадаркі накіраваліся першыя 10 з 49 зернеўборачных камбайнаў вытворчасці Гомсельмаша. Пры гэтым у частцы машын колы заменены на гусеніцы. Такая тэхніка прызначаецца для работы на пераўвільготненых палетках у першую чаргу падчас уборкі кукурузы восенню. Што тычыцца якасці сучасных камбайнаў, то механізатары ацэньваюць яе дастаткова высока. Некія перадуборачныя работы правесці прыйдзецца, але іх аб'ём невялікі. Перетянуць, пасмотрець уплотнение, все. Так, в принципе, готовы. Ну, я, в принципе, на 10-м работал. Не жалуюсь. Хорошая машина. Работать можем. Разам з традыцыйнымі камбайнамі, якія працуюць на дызельным паліве, па даручэнні прэзідэнта Беларусі сёлета сельгаспрадпрыемства Гомельскай вобласці упершыню атрымаюць таксама 8 газаматорных машын. Першыя 4 такія камбайны на Гомсельмашы вырабяць да канца гэтага месяца, астатнія на пачатку наступнага. У нейкай ступені гэта эксперымент. Такіх машын у Беларусі яшчэ не было. Суть – это пробныя камбайны, будзем так гаварыць. Это неабходима дастаўка газа, поэтому пока Гомельскі район. Будем отрабатывать, но если все нормально пойдет, а мы надеемся, что пойдет, потому что цена газа намного дешевле, нежели дизельное топливо. Это экономика, это работа зерноуборочного комбайна, поэтому тогда уже пойдем по всей области. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадо, компания «Гомель».